Добрае надвор'е за акном яшчэ не падстава, хутчэй адпраўляцца на вадаём з дзецьмі. Сонечныя прамяні – гэта, канешне, сезоннае хараство, але ў сукупнасці з небяспечнай вадой задавальнення не прынясуць. Пра здароўе грамадзян, дарослых і маленькіх клапоцяцца прадстаўнікі санэпідэмслужбы. Штотыдзень на працягу купальнага сезона ажыццяўляецца адбор проб вады для лабараторных даследаванняў ва ўсталяваных зонах рэкрэацыі. У выпадку неадпаведнасці мікрабіялагічных паказчыкаў санітарным нормам на купанне чырвонае святло. Ранее мы вводили ограничения на купание детей на 4 пляжах. Это оба пляжа центральный, левый и правый берег реки Муховец, пляж Восток и зона отдыха улицы Октябрьской революции. Но последние пробы, которые мы отбирали 6 июля, они все соответствовали нормам. В связи с этим сняты ограничения. Сёння якасць вады дазваляе купанне на ўсіх 5 афіцыйных пляжах горада. Менавіта тут прафесійныя ратавальнікі на вадзе заўсёды прыйдуць на дапамогу, адкажуць і падкажуць. Если ребенок вдали от вашего обзора, то можете не успеть обратить внимание, что ему нужна помощь. Пожалуйста, смотрите, чтобы ваш ребенок купался в детской купальне и далеко не отходите. Выратавальны пост на пляжы – адзін з паказальных знакаў таго, што пляж афіцыйны. Тут на спецыяльных інфармацыйных шчытах заўсёды ёсць інфармацыя аб тым, дазволена купанне ці не. У выпадку выяўлення парушэнняў якасці вады дакладныя звесткі з'явяцца ў першую чаргу менавіта там. Когда выявляются пробы, которые не соответствуют нормам, мы информируем и владельцев пляжа, по сути дела, балансосодержатель – это Брестская ДЭП, городских пляжей, информируем ОСВОД, РОВД, органы власти, и, соответственно, средства массовой информации. Усяго з пачатку купальнага сезона на пляжах Брэста з вадаёму адабрана 80 проб вады на санітарна-хімічныя, мікрабіялагічныя і паразіталагічныя паказчыкі. З іх 10 не адпавядалі нормам. Зараз спецыялісты дазваляюць купанне на ўсіх афіцыйных пляжах горада і раяць сачыць за афіцыйнай інфармацыяй аб якасці вады. Софія Беражная, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».